Добрый день, шановные слухачи. Для вас працуюць гукарэжысёр Татьяна Василькова, аператор відэа Вольга Касьянова і вядучая Наталья Сиротка. Сёння наш гость, доктор гістарычных навук, загадчык Цэнтра гісторыі Беларусі канца 18-21 стагоддзяў Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Мікалай Смяховіч. Не заўсёды мы, знаходзячыся ў плыні падзей, разумеем, якая з іх стане пераломным пунктам, якая ўвойдзе ў падручніку. І сёння мы хочам пагаварыць пра гістарычны 1994 год. 30 гадоў аддзяляе нас ад гэтай даты. І гэта год, калі у Беларусі з'явіўся прэзідэнт, калі з'явілася інстытут прэзідэнцтва, але не толькі. Миколай Владимирович, з чым увогуле краіна падыходзіла до 1994 года? Мне так дзіўна вымаўляць 1900, якім мінулае тысячагоддзе. Шановныя слухачі, я вельмі рады, што мяне запрасілі на ось такую цікавую гутарку у студыі. І сапраўды, калі вот мы пачынаем размову аб інстытуце прэзідэнцтва, аб тым гістарычным перыядзе, трэба кінуць так невялікі позірк на тое, што папярэднічала вось гэтай падзеі, у якім стане апынулася наша радзіма вось у 1994 годзе. Я павінен сказаць, што сапраўды, калі прэзідэнт, гаворачы, звяртаючыся да народа яшчэ на першым беларускім сходзе, сказаў, што мы, краіна стаіць на краю пропасці, дык гэта было сапраўды так. Ну, давайте вось некалькі лічбаў. Гісторыкі любяць спасылацца на факты. Ну, вось я прывяду некалькі фактаў. У 1992 годзе, вось летам, было вось так, як і сёння ідзе у нас уборка збажыны, ураджая, гэтак далей. І вось у гэты перыяд, калі каравай наш рэспубліканскі, так сказаць, было ўжо видно яго памеры, вось прыкладна ў гэты час, у ліпені месяцы, Савет міністраў БССР Рэспублікі Беларусь прыняў пастанову аб дзяржаўных рэзервах збожжа і аб вырашэнні становішча, у якім апынулася наша краіна. У чым справа? Было б загадана, што ўсе калгасы і саўгасы павінны абавязкова здаць дзяржаве усе, так сказаць, усё тое харчаванне, ўсё тое збожжа, якое яны, ну, акрамя насення, якое яны атрымаюць у 92 годзе. Больш таго, апошняя такая пастанова была прынята аб здачы толькі ў перыяд калектывізацыі. Было. Гэта, значит, у 30-е? Да, у 30-е гады. Апошні год была такая постанова. Больш таго, было вырашана закупіць за мяжой 4 мільёны тонн збожжа. Мы у 92-м годзе краіна аказалася, ну, вот няма, і хлеба не было б в этом, на наших гандлёвых кропках, і не было б самае главное фуражнага зерня для того, каб утрымліваць жывёлу. А мы ж спецыялізаваліся на вытворчасці малака і мяса у савецкай Беларусі. І гэта спецыялізацыя у нас і на сённяшні дзень засталася. Дык гэта я да чаго? Гэта сапраўды было так. Сёння мы ганарымся тымі поспехамі ў сельскай гаспадарцы, якія яны ў нас ёсць на сённяшні дзень. Але вось тады вот сельская гаспадарка гэта была тое люстэрка, якое адлюстроўвала становішча ў краіне ўвогуле. Прыкладна 3% насельніцтва у беспрацоўі, масавай беспрацоўі, затрымкі з выдачай заработнай платы і гэтак далей. Ну, якая заработная плата? Я нагадаю слухачам, што ў 91 годзе у нас былі ўведзены замест грошай так званыя купоны, ну, зайчыкі в гэтым плане. І
ну, інфляцыя 40%, за квартал 40% інфляцыя ў гэтым плане. Талоны на каб у краме нешта купіць, на ўсё былі талоны, на масла, на харчаванне, гэтак далей. Вось. Так это ў чым да чаго мы вядзем размову? Мы вядзем да размовы у якім стане у сацыяльна-эканамічным апынулася наша краіна. Больш таго, была прынята ўрадавая праграма прыватызацыі, мы атрымалі так званыя чеки, да. Что тычыцца мяне, я на свой уласны, так сказать, тады был даволі сур'ёзныя ўжо у сямейныя у гэтай вось колькасць гэтых. Памяняў я усе на гэтай маёмасці, гэтак далей, гэты чеки прыватызавалі мы кватэру, гэтак далей. Прашло 30 гадоў, я ні аводнай капейкі не атрымаў за гэтыя за эту прыватызацыю, за тое, што вось праводзілася. Ну, вось гэта характэрная рыса. Я ў сябе пытаюся, што было зроблена, ці правільна рабілася ў гэтым сэнсе праводзілася гэта прыватызацыя, ці правільна прэзідэнт казаў, што трэба спыніць, як ён сказаў, такую грабительскую приватизацию, так он и назвал ее, прихватизация. Ну, вось у такім становішчы мы знаходзіліся ў тыя часы, і я павінен сказаць, што яны былі сапраўдны цяжкія. Мы даже насумняваліся, што нас чакае, і ці выжывем мы як дзяржава. Тым больш, што у многіх краін СНД, у многіх былых краінах Савецкага Саюза таксама адбываліся яшчэ і горшыя працэсы, там таксама была і вялікая інфляцыя, а дзе-нідзе нават і грамадзянская вайна. Вельмі правільнае пытанне ставіцца. Што тычыцца грамадска-палітычнага становішча, то ў нас яшчэ в Беларусі лад, мір і супакой быў. Мы толькі цяжкасці сацыяльна-эканамічныя ў гэтым сэнсе цяжкасці былі. А што тычыцца, напрыклад, рэспублік Закаўказя, Сярэдняй Азіі ці нават Прыбалтыкі, то там працэсы праходзілі, якія з вялікай унутранай напружанасцю. Все ведаюць армяна-азербайджанскі вайну, канфлікты і гэтак далей. Падзеі ў Тбілісі, якія раней разгортваліся і гэтак далей. Падзеі ў Малдове. І вось у сувязі з гэтым Беларусь выглядала, это правда, у сацыяльна-палітычным адносінах некім пэўным астраўком супакою, грамадскага супакою в сэнсе. Справа ў тым, што ў нас у гэтыя 90-е гады толькі пачаўся працэс партыйнага будаўніцтва, і тыя партыйныя арганізацыі, якія праходзілі рэгістрацыі, яны былі вельмі нешматлікія. Па закону 90-го года партыйная арганізацыя у Мін'юсце рэгістравалася, калі у ёй было 100 чалавек. Я лічу, што гэта з пункту позірка сённяшняга дня, гэта была зроблена, пэўная, будзем казаць, недапрацоўка. Таму што 100 чалавек, якая гэта партыя? Разумееце, і вось гэтыя партыі, яны яшчэ не так сказать, былі ў працэсе станаўлення, і у грамадстве вось такога сацыяльна-палітычнага напружання на гэтым партыйным фронце не адчувалася. Таму вось у сацыяльна-палітычных адносінах сапраўды у Беларусі такога напружання, як у іншых былых рэспубліках Савецкага Саюза, у нас такога не было. Тым не менш, вось вы кажаце, што Беларусь спецыялізавалася на вытворчасці малака і мяса. Я ўсё ж такі адзначу, што ў Савецкім Саюзе Беларусь у тым ліку спецыялізавалася і на высокатэхналагічных вытворчасцях. Тое, што зараз у нас, тое, што мы працягвалі выкарыстоўваць ужо у 21 стагоддзі інтэлектуальны патэнцыял нашай краіны, усё ж такі мы былі тое, што называецца зборачны цэх Савецкага Саюза, ўсё ж такі у нас былі у тым ліку такія ўнікальныя прадпрыемствы, як БелАЗ, напрыклад. Это вельмі правільнае пытанне, і вось вельмі такая сутнасная рэч.
калі мы говорим об выніках развіцця савецкай Беларусі у народна-гаспадарчым комплексе СССР, так сапраўды наша рэспубліка занимала тады па ўсіх па прамысловых адносінах 4-е месца у савецкай дзяржаве. Вось некаторыя дзеячы Прыбалтыкі нават сёння яны крычаць, што паклёп узводзяць на савецкую рэчаіснасць. Яны крычаць, што яны былі нібыта калоніяй у савецкай дзяржаве. Ну як калоніяй? Першае месца Эстонія занимала, другое Латвія, третье Літва занимала, Беларусь по сацыяльна-эканамічных паказчыках занимала 4-е место, Украина 5-е, а РСФСР 6-е место. І калі яны крычаць, што вось Россия эксплуатавала іх, ну якая эксплуатацыя? Гэта хлусня, более того, гэта, будем так сказать, злонамерная пропаганда, якая не адпавядае ні рэчаіснасці. Што тычыцца Рэспублікі Беларусь, то я лічу, што ўжо ў той час было выключна правільны кірунак выбраны сацыяльна-эканамічнага развіцця ў смысле будаўніцтва прамысловага патэнцыялу. Чаму правільны? Мяркуйце самі, паважаныя слухачы, пасля Вялікай Адчыннай вайны у нас фактычна прамысловасць была на 100% разбураная, і нам прыходзілася фактычна з нуля будаваць вось прамысловыя прадпрыемствы. І вось па тых часах мы будавалі прамысловыя прадпрыемствы ў тэхналагічных адносінах, якія адпавядалі у пэўным чынам еўрапейскаму сусветнаму ўзроўню. І вось калі мы сёння гаворым пра нашых флагманаў, пра трактарны завод, пра БелАЗ, пра МАЗ і гэтак далей, так вось гісторыя іх пачынаецца менавіта з пасляваеннага перыяду. І вось дзякуючы вось намаганням кіраўніцтва БССР, якія былі тады зроблены у плане будаўніцтва прамысловага патэнцыялу. А в чым справа была? І почему мы так ставім пытанне? Мяркуйце самі, пасля нацыянальнага з'яднання 1939 года БССР стала аграрна-прамысловай краінай. Да нас присоединилось 4 миллиона 300 тысяч человек, якія пражывалі ў заходняй Беларусі, а заходняя Беларусь знаходзілася пад польскай акупацыяй в этом плане, і Польша ніяк не развівала тут ніякай прамысловых прадпрыемстваў, будаўніцтва. І вось у сувязі з гэтым стаяла пытанне, што неабходна зрабіць новы прамысловы рывок у сацыяльна-эканамічным развіцці савецкай Беларусі. Я скажу, за сямігодку, напрыклад, так званую хрушчоўскую сямігодку, у нас было пабудавана больш за 300 прамысловых прадпрыемстваў, у тым гіганты нафтахіміі, якія мы сёння ганарымся, энергетыкі і гэтак далей. І вось тое, што было тады зроблена, і, як правільна прэзідэнт гаварыў, гэта той патэнцыял, на якім мы сёння і жыве і будуецца Рэспубліка Беларусь. Таму вось тое, што мы сталі зборачным цэхам, гэта зусім не выпадкова было зроблена ў гэтым плане. Мы сталі высокатэхналагічным, надо дабавяць, сучасным прамысловай краінай, якая збірала тыя прамысловыя вырабы, якія карысталіся вялікім попытам не толькі ў Савецкім Саюзе, але і ва ўсім свеце. У гэтым плане якраз цікава вось што беларусы як бы традыцыйна лічаць сябе сялянамі, неяк так абапіраюцца на тое, што ў нас сялянская псіхалогія, пры гэтым фактычна у Беларусі вельмі высокі працэнт урбанізацыі, у Беларусі больш гарадскіх жыхароў, чым, напрыклад, я паглядзела ва ўсіх нашых краін суседзяў. Усё ж такі, як можна вызначыць беларускі менталітэт, скажем, беларускія каштоўнасці традыцыйныя? Вельмі правільнае пытанне, дзякуй за яго. Я хочу вось што сказаць. Уяўленне пра тое, што беларуская нацыя сялянская, оно было толькі на пэўным гістарычным часе, мела некія гістарычныя падставы. Калі мы вось яшчэ былі толькі аграрна, будем так сказаць, прамысловай рэспублікай, а прамыслова аграрна
аграрнай уже переарыентацыя, як я сказаў, адбылася до 1965 года вось гэтым плане. Больш таго, урбанізацыя у БССР вялікімі тэмпамі менавіта па гэтай прычыне адбывалася вялікімі тэмпамі урбанізацыя. Ну, мяркуйце самі, паважаныя слухачы, самы урбанізаваны горад, які рос самымі вялікімі тэмпамі ў савецкай дзяржаве, гэта быў горад Мінск. Вось горад Мінск, які быў на момант 1945 года, тут 89 тысяч жыхароў было. В 1970-х годах, в 1972 годзе мільён. Больш такого горада ні аднаго в Савецкім Саюзе няма. Больш таго, савецкі горад Мінск ва ўсіх спаборніцах з усімі гарадамі Савецкага Саюза па ўзорнасці заўсёды займаў першае месца у савецкай дзяржаве. Мы вельмі ганарыліся гэтым. Ну, іншая справа, што па ініцыятыве потым Леоніда Ильича Брежнева, які бачыў некія правалы ў Расійскай Федэрацыі, ён выступіў з ідэяй зрабіць Маскву узорным камуністычным горадам. І вось пасля гэтага вялікія фінансавыя сродкі накіроўваліся на гарадское жыллёвае будаўніцтва ў горадзе Маскве, а Мінск трапіў у другую катэгорыю гарадоў. І ў сувязі з гэтым некаторыя, так сказаць, пытанні з забеспячэннем жыхароў мясамалочнай прадукцыяй і іншымі таварамі, з тым, што мы сталі горадам другой катэгорыі, у савецкай дзяржаве, яны абвастрыліся ў горадзе Мінску. Ну, гэта як было, пачынаючы, я вам скажу, прыкладна з 1976 года. В этом плане я гэта добра памятаю і ведаю, таму што мы на сябе ўжо адчувалі. Ну, як тады было? Ну, раскажу адзін такі выпадак. Прыехаў старшыня Савета міністраў СССР Касыгін, тады быў у Мінскі, і зайшоў на трактарным заводзе, наведваў, і зайшоў у магазин харчовы. І не толькі ў магазин, а ў падсобку. І убачыў там некалькі яшчыкаў мяса пратэрмінаванага. І ён кажа: беларусы, няма куды мяса дзяваць. А ў Маскве на прылаўках і ў іншых гарадах Расіі нічога няма. І вось з гэтага моманту 76 года і пасля гэтага, значит, у вас много мяса, значит, вам яго толькі не трэба. І вось катэгорія была зменшана. А разам з тым, што было? Разам з тым, кіраўніцтва БССР атрымала задачу кожны месяц асабіста дакладваць Леоніду Ильичу Брежневу, сколькі Беларусь пастаўляе молочнай прадукцыі ў Маскву, Ленінград, паўночны рэгіён Расіі, Мурманская. Мы шэфствовали над над флотам расійскім, які размешчаны на поўначы, над горадам тады Горкі, а зараз Ніжні Новгарад і гэтак далей. Карацей кажучы, 50% мясамалочнай прадукцыі, якую вырабляла наша рэспубліка, мы пастаўлялі у саюзны, так званы саюзны фонд. Это значит у города Российской Федерации. Ну что, вот таким чином, значит, мы были такой квітнеючай республікай у савецкі час. У 94-м годзе, як вы сам, у 92-м, як вы сам заўважылі, выходзіла постанова аб тым, што ўсе зерне трэба здаць у дзяржаву. Тым не менш, першапачаткова у нас не было прэзідэнта. У той час, як усе краіны СНД, усе былыя Савецкі Саюз ўжо выбралі сабе прэзідэнта, у нас некаторы час гэтага не было. Гэта пэўны мінус, гэта пэўна, так, скажем так,
Па-руску кажучы, прамашка нейкая. Гэта, пэўна, была недапрацоўка, і я вам скажу, на мой погляд, вельмі істотная. Тыя рэспублікі, ну, например, Казахстан. Назарбаев у 90-м годзе прэзідэнтам Казахстана стаў. У гэтым плане. Ён вельмі цесна і добра у нас былі міждзяржаўныя адносіны з рэспублікай Казахстан. І Александр Григорьевич вельмі, так сказаць, цаніў адносіны з Назарбаевым. Але тым не менш, Назарбаев, напрыклад, у узбекскай Каримов, першы сакратар ЦК, стаў прэзідэнтам. Назарбаев быў першы сакратар ЦК Кампартыі Казахстана, стаў прэзідэнтам. І в іншых сярэднеазіяцкіх рэспубліках, хто кіраваў ЦК іхнімі камуністычнымі партыямі, той стаў прэзідэнтам. І яны пэўным чынам апярэдзілі нас у гэтых адносінах, і так я думаю, што нейкім чынам нават час выйгрывалі. У чым справа? Інстытут прэзідэнцтва, шаноўныя слухачы, пэўна ведаюць, што першы прэзідэнт быў Горбачёв в этом плане. 1990 год, сакавік месяц, другие все съезды народных депутатов СССР выбрал Горбачёва президентом. Однак, на мою думку, институт президента ніяк не адпавядаў той сацыяльна-палітычнай сістэме, савецкай сістэме. У яго не было вертыкалі ўлады. Горбачёв адначасова займаў должнасць генеральнага сакратара ЦК КПСС і стаў прэзідэнтам. Чаму гэта так ён зрабіў? На мою думку, ён зрабіў так, таму што перабудова перажывала цяжкі крызіс, і каб яго не напаткаў лёс Хрушчова, які, калі паехаў адпачываць у Піцунду, за яго спіной быў скліканы пленум ЦК КПСС, і адхілілі Хрушчова ад улады. Ён толькі постфактум даведаўся, што яго адхілілі ў улады. Так ось, і Горбачёв, калі ён таксама адпачываў у Крыме, як мы ведаем, у 91-м годзе і была зроблена спроба адхіліць яго ад улады, а ўжо як прэзідэнта, вось гэты факт і дае нам падставы гаварыць аб тым, што Горбачёв баяўся, што яго здымуць з пасады яшчэ, калі ён не будзе, і таму ён выкінуў ідэю, што вось калі прэзідэнцкая ўлада будзе, тагды перабудову можна будзе, так сказаць, узмацніць, рухаць хутчэй, рэформы праводзіць і гэтак далей. Але што на самой справе аказалася? На самой справе аказалася, што указы Горбачёва, прэзідэнта СССР, ніводная рэспубліка не выконвала. Чаму не выконвала? Таму што ў 90-м годзе, як мы памятаем, пачаўся парад суверэнітэтаў. Першы 19 чэрвеня 1990 года Россия декларацию об суверэнітэце прыняла. Як мы памятаем, и БССР приняла одна из последних. Мы с Киргизской республикой принимали апошнімі, можно сказать, декларации об суверэнітэце. Это было выкликано тем, что чакали, мабыть, Советский Союз, неяк удастся, чтоб не разбурился. И да, в этом сенсе якраз варта говорить, что фактично Советский Союз развалился у 90-м годзе. Да, правильно. Многие кажут, что развалился у 91-м, але фактично в 90-м. Я памятаю гэта, прабачце, па сваіх дзіцячых успамінах, калі я яшчэ перапісвалася з дзяўчынкамі там з Киева, з іншых гарадоў Советского Союза. Я памятаю просто, что тарифы-то были уже международные. Правильно. Так вот, у чым справа? И калі Горбачёв выдавал указ, все сразу декларацию об суверэнітэце, и в тым ліку и БССР, наш Верховный Совет БССР, калі Горбачёв указ, говорили так: пункт 1 и 2 президента, ён тычыцца суверенных прав, там гаворыцца сацыяльна-эканамічна, што там паставляць і гэтак далей, як распаражацца маёмасцю, гэта наши суверенные права. А вот пункт 3-4, там что-то парадак навесці і гэтак далей, другасортныя такія, мы будем выконваць. А по Конституции СССР указы президента были обовязковыми до выканання усімі органамі ўлады.
Ну, калі ж іх ніхто не выконвае, значит, інстытут прэзідэнта, так сказаць, у данном выпадку дыскрэдытаваў сябе. І вось у 1990 годзе у кастрычніку месяцы бюро ЦК КПБ разглядала пытанне аб прыняцці праграмы пераходзе да рынку, і там 8 пункт быў аб прэзідэнце БССР. І было сказано на гэтай нарадзе в сувязі з тым, што прэзідэнт СССР дыскрэдытаваў сябе, і у нас няма упэўненасці, што народ беларускі падтрымае кандыдатуру каго-небудзь з кіраўнікоў ЦК КПБ на пасаду прэзідэнта. Вось прэзідэнту у БССР не трэба. І калі не трэба прэзідэнт в этом, вось у нас, а ў гэты час у 90-м годзе у ліпені 20 ліпеня была створана канстытуцыйная камісія, і там в этой канстытуцыйнай камісіі узначальваў Дементей, секретар ЦК КПБ і старшыня Верховнага Савета БССР. І як вы думаеце, разглядалі яны магчымасць увядзення пасады прэзідэнта у БССР ці не разглядалі? Яны говорили так: у нас няма закона об увядзенні пасады прэзідэнта, трэба мяняць шмат законаў, калі мы будзем уводзіць прэзідэнта. І мы якога прэзідэнта можам? Ну, Верховны Савет, калі выбары прэзідэнта, то ён будзе толькі прадстаўнічымі органамі, то есть прадстаўнічымі функцыямі выконваць, а не уладныя функцыі. Ну, а ці трэба нам прэзідэнт з некімі прадстаўнічымі функцыямі? Нам ён не трэба. І вось я павінен сказаць, што вось барацьба ў канстытуцыйнай камісіі працягвалася на працягу 4 гадоў. І вось тое цяжкае становішча, якое напаткала нашу Беларусь на працягу 91-94 года, яно было шмат у тым выклікана безуладдзем в этом плане. Не было гаспадара у нашай той самай рэспубліцы, ну, сапраўднага гаспадара, які б нёс адказнасці за становішча у рэспубліцы. Таму што камуністы бачылі, што улада яны трапляюць, фактычна страцілі, гэтак далей. Вось, і лёс іх далей невядомы, як будзе складвацца. Правильно, паважаныя слухачы могуць сказаць, а Беларускі народны фронт? Правильно. І вось устае пытанне, што камуністы і Беларускі народны фронт аб'ядналіся. Беларускі народны фронт спецыяльную прыняў заяву аб тым, што прэзідэнт таксама у Рэспубліцы Беларусь не трэба. І вось яны выступалі агульным фронтам, і дзякуючы гэтаму вось так цяжка складвалася ў нас становішча з выбарамі і с прыняццем Конституцыі і з тым, што мы прэзідэнта выбралі толькі ў 94 годзе. Ну, тым не менш, 94 год у нас адзначаны яшчэ некаторымі падзеямі, которые адбыліся ўпершыню. Напрыклад, 5 жніўня была заснавана Белтэлерадыёкампанія. На дакладней скажаць, на базе Дзяржаўнага камітэта па тэлебачанні і радыёвяшчанні яна была створана указам прэзідэнта, дарэчы, таму што это ўжо было пасля выбараў прэзідэнта. Я хочу сказаць, што вельмі гэта знакавая падзея не толькі для мас-медыя і для нашага інфармацыйнай прасторы, але і для суверэнітэта і незалежнасці. Справа ў тым, што калі б з'явіўся інстытут прэзідэнта, быў выбраны першы наш прэзідэнт, дык тады стала пытанне аб неабходна нейкую сістэму адказнасці і гэтак далей. І вось тое становішча, калі сродкі масавай інфармацыі у даным выпадку, ну, я да выбараў прэзідэнта цяжка мне даць адзнаку і якую тыя ці іншыя сродкі масавай інфармацыі займалі. Скажу адкрыта, што частка сродкаў масавай інфармацыі все-таки знаходзілася пад уплывам тым ці іншым чынам былых партыйных лідараў, а частка сродкаў масавых інфармацый апазіцыйных знаходзілася
и у них свои были так называемые радикальные позиции. И вот в этом плане створение Белтелерадиокомпании як органа, сродка масової інформації, яка повинна була нести до слухача, до народа позицію улади. Тоді ми вельми обрадувалися, що у нас з'явилася така телерадіокомпанія, яка клопотиться об національних інтересах білоруського народу. Думаю, можна повінчувати сьогодні вас як работників, які стоять на обороні інтересів білоруського народу у сфері, і ведуть, прямо скажем, вельми необхідну роботу по обороні інтересів нас у мас-медіа. Дякую вялікі. Нагадаю, сёння мы успаміналі 1994 год разам з доктарам гістарычных навук, загадчыкам Цэнтра гісторыі Беларусі канца 18-21 стагоддзяў Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Мікалаем Смяховічам. Пераслухаць нашу размову можна на сайце radiokультура.бівай. Таксама запіс будзе даступны на нашым YouTube-канале. На гэтым гукарэжысёр Тацяна Васількова, аператар відэа Вольга Касьянова і вядучая Наталія Сіротка з вами развітваюцца. Да хуткай сустрэчы. Не губляйце нашай хвалі.